4 прэтэндэнты на пасаду прэзідэнта абвесцілі пра збор 100 000 подпісаў. Сёння пра пераадоленне гэтай мяжы пасля Александра Лукашэнкі, Віктора Цярэшэнка ды Сергея Гайдукевіча заявіла Тацяна Караткевіч. Мяне гэта, канечне, прыемна, таму што я такі, чалавек, не чакала, новы чалавек, зразумела, няма такой вядомасці і заслуг, але так атрымалася, і гэта вельмі добра. Таму плённа папрацавалі. Не так і лёгка гэта ўсё. І сапраўды, сабраць 100 000 подпісаў менавіта цяпер у летні перыяд адпачынкаў досыць складана. Таму заявы пра збор неабходнай даволі вялікай колькасці галасоў грамадзянаў выклікаюць скепсіс. Людзі проста праходзяць міма пікетаў. Калі задаюць пытанні, то людзі адказваюць: мы ж разумеем, чым усё скончыцца, мы ж разумеем, дзеля чаго гэта робіцца. Людзі не дурныя. І беларусы разумеюць, што выбараў няма, адбываецца спектакль. Зрэшты, большасць беларусаў, як у сталіцы, гэтак і ў рэгіёнах, сапраўды лічаць, што выбары не прынясуць нейкіх зменаў. Нету такого ярко выраженного лидера, кандидата, который был бы на слуху, который бы мы видели бы какую-то его явную такую предвыборную кампанию. Не видно такого ничего, чтобы что-то менялось как-то, чтобы борьба какая-то видна была. Привыкли так, что лишь бы было спокойно, тихо, спокойно. А вот поколение наше пройдет это, уже будет, может, измены и будут. Праўда, і сярод альтэрнатыўных патэнцыйных кандыдатаў веры ў перамогу на выбарах няма. Нягледзячы на тое, што прэзідэнцкія выбары – гэта змаганне за ўладу ў краіне, мэты ставяцца зусім іншага кшталту. Наша мэта – аб'яднаць людзей, атрымаць іх давер, якога сёння не хапае дэмакратычным сілам. І калі мы здымемся ў гэты апошні дзень, мы можем просто перакрэсліць усю тую працу, якую распачалі з весны і да восені. Это паўгады. Мы можем просто перакрэсліць, нас людзі больш не будуць слухаць. Праўда, некаторыя палітыкі лічаць, што праз удзел апазіцыя грае на руку ўладам і легітымізуе гэтыя выбары, у тым ліку і на міжнароднай арэне. Думаю, што патрэбна як мага большая масоўка для таго, каб падаць заходняму свету бачнасць тых самых свабодных і справядлівых выбараў. Таму, канечне, трэба мець розум у галаве, трэба мець, як кажуць, адчуванне палітычнае і не трапляць у гэтую пастку. Зрэшты, этап збору подпісаў за вылучэнне кандыдатаў на прэзідэнта працягнецца яшчэ тыдзень. Але гэта тэрміну для апазіцыйных Анатолія Лябедзькі ды Сергея Калякіна, каб дасягнуць 100 000-най мяжы, як заяўляюць самі палітыкі, можа быць і недастаткова. Сергей Скулавец, Белсат.